памяці няма тэрміна даўнасці. Помнік землякам. На ўшанаванне памяці землякоў загінулі ў барацьбе супраць нямецка-фашысцкіх захопнікаў у Вялікую Айчынную вайну. У 1985 годзе устаноўлены помнік стэла з барэльефнымі выявамі галоў двух воінаў, партызана, двух жанчын і дзіцяці. Стэла ўстаноўлена ў гонар 40-годдзя Вялікай перамогі. Скульптар Батвінёнак Аляксей Уладзімірович, архітэктар Патапаў Мікалай Фёдарович. Гэта памяць не толькі пра тых, хто ваяваў на перадавой, але і памяць пра тых, хто змагаўся ў тыле ворага, закатаваны фашыстамі падчас акупацыі. Часта згаралі знічкі тады, быў небасхіл чорны, а на зямле стылі сляды. Так колькі іх, тых, хто мог жыць і радавацца жыццю. Не забываецца той урон, не зарастаюць прагалы, але ёсць ветэраны, якім пашанцавала. Так, лічу, пашанцавала, яны вярнуліся з франтоў вайны і будавалі наша мірнае жыццё. Памяць пра тыя страшныя гады патрэбна не мёртвым, а нам, жывым, маладому пакаленню 21 стагоддзя.